Я буду зараз вести регулярно рубрику Покажи зараз. спортовую. И там я буду показывать базу, и один оттенок будет присвячен одному практикованию. Я думаю, что... Покажи. Сёння першае. Галоўнае практыкаванне, галоўнае практыкаванне, number one, король практыкаванняў, гэта практыкаванне на самыя вялікія мышцы арганізма. То бок вось на гэтыя. Вось на гэтыя. І гэта практыкаванне выглядае вось так. Я раблю чамусьці, як малітву такую. Досыць глыбока. Ага. Досыць глыбока. Глибоко. І глядзіце, тут галоўнае трымаць спінку, Ага. то бок не заваливаться. Давай, дапамагай. Ты присядаешь, але ты трымаешь равновагу. Вось Асцярожна. глыбока присядаешь. Беражыце свае... Яшчэ глыбей. Вось. І спокойно робишь. Я раблю 10 раз. Але, я чуў, Дыхаць што... не забывайце. І раз, я кажу, і два, і три, і раз, І робіш два. гэта досыць хутка. Мы ўжо зрабілі, напэўна, больш за 10. Можам спыніцца. Ніколі не рабіў. Вось. До речі, ніколі не рабіў такога. Ён кожны эфір так кажа. Гэта самае галоўнае практыкаванне Ага. number one.